Человек лежит уже столько лет, может быть, духовные почести мы воздавали, а воинских их не было. Поэтому позвольте, мы воздадим воинские почести. Грамадзянскія могілкі па вуліцы Спакойнай альбо Пінскі некропаль, як называюць яго гісторыкі. Менавіта сюды з'ехаліся прадстаўнікі грамадзянскіх улад горада, дыпламаты, гісторыкі, краязнаўцы, журналісты, каб з нагоды стагоддзя завяршэння аднаго з найбольш буйнамаштабных узброеных канфліктаў чалавецтва ушанаваць памяць аб загінуўшых і аддаць даніну павагі іх подзвігу. Одна из целей наших всех мероприятий – это сделать добрую традицию. Отдавать дань памяти и уважения героям и участникам этой войны, возлагая венки здесь к памятным датам этой войны и, соответственно, организовав уход и благоустройство этих могил. 23-гадовы Мікалай Разаронаў загінуў 22 снежня 1914 года. Палкоўнік Уладзімір Луканін. Звесткі аб гэтых і іншых войнах Першай сусветнай вайны пінскім краязнаўцам яшчэ трэба высветліць. А вось інфармацыя аб пахаваным тут удзельніку той вайны, прадстаўніку вядомага роду Рурыкавых, князю Барысе Абаленскім, сёння ўжо дакладна вядома членам гісторыка-патрыятычнага клуба «Пошук». Мы подняли музей свой, обратились в военно-исторический архив государственный и также нашли родственницу его жены, князя Оболенского, в Москве и стали переписываться. И когда мы эту всю информацию собрали вместе, то поняли, что это не просто Оболенский, а капитан лейб-гвардии Преображенского полка, командующий 8-й ротой, князь Борис Федорович Оболенский. Цэлы шэраг інфармацыйных, навукова-практычных, музейна-літаратурных і ваенна-мемарыяльных мерапрыемстваў запланавана ў Пінску з нагоды заканчэння Першай сусветнай вайны. А распачаліся яны адкрыццём тэматычнай выставы ў музеі беларускага Палесся. Першая сусветная вайна – жыццё пад акупацыяй. Вайна не толькі гэта слёзы, кроў, страшэнныя выбухі, смерць. Гэта неад'емная частка вайны, але і падчас вайны бываюць такія моманты, калі людзі проста жывуць. Ім патрэбна, як звычайна, есці, гуляцца, нават кахаць адзін аднаго, ну і такія іншыя паўсядзённыя рэчы. І вось менавіта гэта мы паспрабавалі надаць найбольш такі важны акцэнт у нашай выставе. На працягу года будуць праходзіць мерапрыемствы ў памяць падзей Першай сусветнай вайны і яе ўдзельніках. Марыя Кобец, Ірына Карольченка, Александр Дзядченка, тэлерадыёкампанія «Брэст».